Усяго з 7 супрацоўнікаў мытні ў далёкім 1969 годзе складаўся працоўны калектыў пункту пропуску «Варшавскі мост». 50 гадоў таму за суткі тут афармлялі каля 100 легкавых і грузавых аўтамабіляў і каля 15 турыстычных аўтобусаў. А працоўная змена доўжылася з 8 гадзін раніцы і да 11 вечара. Сёння Варшавскі мост – адзін з самых ажыўленых пунктаў пропуску на беларуска-польскай мяжы. Ён аснашчаны самым сучасным спецыяльным абсталяваннем, дзейнічае сістэма зялёнага і чырвонага калідораў, тэхналогія пропуску грамадзян без кантрольных талонаў, уведзена сістэма электроннай чаргі. Усе функцыі выконвае працоўны калектыў мытнікаў з 99 чалавек. Если говорить в рамках Евразес сегодня уже, то Варшавский мост – это одно из крупнейших подразделений. И его особенность такова, что если в начале своего пути здесь перемещалось порядка 100 автомобилей в те далекие годы, как легковых, так и грузовых, то сегодня это исключительно пассажирский это пост, где по пропускной способности сегодня может перемещаться 2700 автомобилей. Но мы уже эту пропускную способность увеличили сегодня предпринятыми мерами. И в определенные дни проезжает порядка 4000 автомобилей в сутки. Толькі за мінулы год на пункце пропуску Варшавскі мост выявлена больш за 900 парушэнняў мытнага заканадаўства і фактаў кантрабанды. І далей, на думку кіраўніцтва мытні, прафесійны калектыў гэтага падраздзялення здольны выконваць усе пастаўленыя задачы па абароне эканамічных інтарэсаў краіны. Юрый Печур, Роман Филютич, телерадиокомпания «Брест».